Што можа зрабіць для Беларусі Дональд Трамп? Якія шансы, што прыпыненае для беларускіх арганізацый фінансаванне з боку ЗША будзе адноўленае праз 90 дзён? І наколькі вялікая была дапамога Злучаных Штатаў у справе падтрымкі дэмакратычных пераменаў Беларусі і якой можа быць супраца дэмакратычных сілаў з новай адміністрацыяй ЗША? Добрый дзень, тут Ганна Соваць, мы ў жывым эфіры Пеку Свабоды разам з кіраўніком агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, былым прадстаўніком у міжнародных справах аб'яднанага пераходнага кабінету Валерам Кавалевскім. Добрый дзень, Валер. Прывітанне, Ганна. Ну і першае пытанне, як на вашай працы, на працы вашага агенцтва адбілася рашэнне прэзідэнта ЗША Дональда Трампа прыпыненні праграм дапамогі іншым краінам на 90 дзён? На нашай дзейнасці ніяк гэта не адбілася, тому што мы не з'яўляліся атрымальнікамі амерыканскай дапамогі, але зразумела, што многія нашы партнёры яны насамрэч праходзяць праз гэты этап асэнсавання таго, што адбывалася, знаходзяць нейкія магчымасці для таго, каб справіцца з сітуацыяй. Ну, я хочу звярнуцца да нашай аўдыторыі, мы ў жывым эфіры. Што можа зрабіць для Беларусі Дональд Трамп, чаго чакаць рэжыму і людзям у Беларусі і ў міграцыі ад новай адміністрацыі ЗША? Адказвайце ў каментарах да гэтай трансляцыі, а таксама задавайце пытанне кіраўніку агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валеру Кавалеўскаму ці каментуйце. Такім чынам нашу размову зможа паглядзець як мага больш людзей. Але памятайце пра бяспеку. Валер, ну вот и вы сказали уже, и вот у гэтыя дні мы бачым у сацыяльных сетках і на сайтах шмат паведамленняў ад прадстаўнікоў медыя, ад блогераў, прадстаўнікоў НДА, якія гавораць пра тое, што прыпыненае фінансаванне з боку Злучаных Штатаў. Ну, дадам, што з 2020 году беларускія дэмакратычныя палітыкі, актывісты, дзесяткі СМІ, сотні НДА, таксама прадстаўнікі культуры апынуліся на выгнанні. І большасць неабходнай фінансавай падтрымкі ўзялі на сябе заходнія краіны, недзяржаўныя міжнародныя фонды і беларускія фонды падтрымкі, якія збіраюць грошы на дапамогу сярод беларусаў. Адзін з значных донараў гэта Злучаныя Штаты. Паводле вашай інфармацыі, якія былі памеры гэтай дапамогі ад Злучаных Штатаў і як шмат арганізацый цяпер страцілі яе? Ну, мне асабіста даводзілася працаваць над гэтым пытаннем, над тым, каб Злучаныя Штаты выдзялялі больш дапамогі для беларускага дэмакратычнага руху, каб яны скасоўвалі праграмы дапамогі менавіта ў самой Беларусі для дзяржавы, для на той час рэжыма, які практыкаваў гэтыя рэпрэсіі, каб павялічылася доля дапамогі для беларускіх недзяржаўных арганізацый, якія апынуліся ў выгнанні. Тады атрымалася падняць гэты ўзровень амаль у 3 разы да 37 мільёнаў даляраў. Гэта нагадаю, што менавіта Кангрэс Злучаных Штатаў прымае такое рашэнне, і, канешне, гэтая дапамога была вельмі дарэчы, таму што яна таксама падштурхнула да такіх крокаў і еўрапейскі звяз. І з таго часу захоўваўся такі парытэт, што каля 30 мільёнаў выдзялялі Злучаныя Штаты, а каля 30 мільёнаў еўра выдзяляў еўрапейскі звяз, ну і таксама некаторыя іншыя краіны меншыя сумы, але тым не менш гэты пакет дапамогі, ён быў вельмі істотны, ён сапраўды дазволіў дэмакратычнаму руху за мяжой стаць такім даволі здаровым, даволі жывым, які актыўна развіваўся да гэтага часу. Ну, канешне, пасля такога рашэння мы можам чакаць, што будуць пэўныя перастаноўкі, што будуць змены менавіта ў самой структуры, і што многім ініцыятывам трэба будзе пераглядзець сваю дзейнасць. Тут я хацеў бы адзначыць, што хоць загад Трампа гаворыць пра ацэнку таго, нібыта аўдыт гэтай міжнароднай дапамогі, але тым не менш даходзіць інфармацыя пра тое, што насамрэч праграмы скасоўваюцца, што фінансаванне прыпыняецца, часам нават трэба вяртаць некаторыя грошы, якія не былі до конца патрачаны. І, канешне, у нас таксама няма абсалютнай пэўнасці ў тым, што вось гэтыя 90 дзён, калі яны скончацца, яны не будуць працягнутыя знова. Што будзе з ініцыятывамі на працягу гэтых 90 дзён? Мы разумеем, што драбнейшым ініцыятывам будзе складаней перажыць гэты час, якія залежалі менавіта ад амерыканскай дапамогі, у якіх не было, магчыма, некалькіх крыніцаў такой дапамогі. І гэта не азначае, што драбнейшыя ініцыятывы яны менш важныя. Вельмі часта яны звяртаюць увагу на тыя тэмы, якія можа, не такія заўважныя. Валер, а маглі б больш канкрэтна назваць частку гэтых ініцыятываў, ці прынамсі сферы, у якіх працавалі гэтыя ініцыятывы, хто атрымлівалі амерыканскую дапамогу?
Ну, гэта грамадзянская супольнасць. Я не магу, на жаль, гэтую інфармацыю агучваць, таму што ўсё ж такі это тычыцца нейкіх карпаратыўных інтарэсаў, маецца на ўвазе, што тычыцца гэтых уласных арганізацый. У мяне проста ёсць нейкі зрэз інфармацыі пра тое, што адбываецца. Але, канешне, тыя праграмы, якія падтрымліваюць Злучаныя Штаты, яны тычацца і правоў чалавека, і прасоўвання дэмакратыі. Гэта таксама ініцыятывы грамадзянскай супольнасці, якія адказваюць на нейкія патрэбы, жыццёвыя патрэбы беларусаў, дапамагаюць ім разабрацца ў пэўных жыццёвых сітуацыях. І вось яны фактычна губляюць зараз гэтае фінансаванне. Зноў жа вярнуся да свайго тэзіса, то што нават такія невялікія ініцыятывы яны насамрэч выконваюць вельмі важную справу, робяць вельмі важную справу, даюць такія паслугі беларусам, якія не могуць даць, напрыклад, буйныя ініцыятывы, але тым не менш, я думаю, што для іх можа прыйсці час, калі ім трэба будзе ацэніць перспектывы існавання і дзейнасці. І маглі б хаця б сказаць колькасць, это дзесяткі, так, это можа каля сотні ініцыятываў. Я разумею, што вы не можете называць дакладныя ініцыятывы, але хаця б якую інфармацыю колькасную. Ну, з улікам таго, што аб'ём дапамогі Злучаных Штатаў складаў 30 мільёнаў, то мы тут можам казаць пра сотні. Я думаю, што пра гэта можна будзе казаць з упэўненасцю. Тут таксама яшчэ будзе такі аспект, што фактычна зараз падвысіцца канкурэнцыя за тыя крыніцы дапамогі, якія засталіся актыўнымі. У першую чаргу гэта еўрапейскі звяз, то бок зараз будуць такія таксама складаныя працэсы ўнутры самого дэмакратычнага руху з тым, каб аднавіць нейкую дапамогу, кампенсаваць тыя страты, якія былі панесеныя у выніку выхаду Злучаных Штатаў з гэтых праграм дапамогі. Ну, але зноў жа, ніхто не можа дакладна прадказаць, якім чынам будзе развівацца сітуацыя, чым скончыцца гэтыя 90 дзён. А тут я таксама хацеў бы звярнуць увагу, што ў саміх Злучаных Штатах у Белым доме таксама прэзідэнт Трамп зрабіў рашэнне аб прыпыненні некаторых федэральных праграм, якія былі вельмі важныя для саміх амерыканцаў. Але там бачна, што праз такую крытыку з боку заканадаўцаў, не толькі дэмакратаў, а і рэспубліканцаў прыпынілі дзеянне таго прыпынення, рашэння аб прыпыненні, і гэтыя выплаты па федэральных праграмах менавіта захаваліся. Але калі казаць пра міжнародную дапамогу, то так, ёсць крытыка з боку дэмакратаў у асаблівасці, але тым не менш нельга сказаць, што ёсць прыкметы таго, што Белы дом ўсё ж такі перагледзіць сваё рашэнне. А ці ёсць нейкія магчымасці ў дэмакратычных сілаў Беларусі, праз тыя каналы, якія існавалі, ці праз новыя каналы, якія трэба зрабіць цягам гэтых 90 дзён, пераканаць аўдытараў, што гэтая дапамога патрэбная? Ці магчыма штосьці зрабіць, каб праз 90 дзён яна аднавілася хаця б для некаторых ініцыятываў? Рабіць абавязкова патрэбна. Я думаю, што гэта трэба рабіць і палітычным структурам, і самім грамадзянскім ініцыятывам, каб яны звярталіся да сваіх партнёраў і да амерыканскай амбасады, і да дзярждэпартамента, да Белага дома, да заканадаўцаў у кангрэсе, якія ўсё ж такі прымаюць рашэнне аб выдзяленні гэтых сродкаў, то бок яны валодаюць гэтай уладай, тымі паўнамоцтвамі на выдзяленне сродкаў, з тым, каб ўсё ж такі яны абаранілі дапамогу менавіта для Беларусі. І мы бачым, што пэўныя выключэнні дзярждэпартамент ужо робіць для некаторых краін, для некаторых канкрэтных ініцыятыў, але тым не менш яны вельмі кропкавыя. То бок казаць пра тое, што гэта можа быць зроблена ў аўтаматычным рэжыме, нельга. То бок за гэта трэба абавязкова змагацца. Вы вучыліся, жылі ў Злучаных Штатах, у кабінеце адказвалі за супрацу са Злучанымі Штатамі. Цяпер еўраатлантычнае супрацоўніцтва ваша наўпроставая праца. Што вы цяпер прадпрымаеце ў гэтым кірунку, ці прадпрымаеце? На сённяшні дзень прайшло не так шмат часу. Ёсць камунікацыі з амерыканскімі дыпламатамі, з самім дзярждэпартаментам, з кангрэсам. Учора ў мяне была размова з беларускімі актывістамі беларускай дыяспоры ў Злучаных Штатах, дзе мы абмяркоўвалі гэтую тэматыку. І так трэба будзе рабіць такія больш актыўныя крокі. Я ж кажу, што гэтая праблема будзе для многіх. І тут вельмі пажадана, каб было як мага больш галасоў у абарону гэтага пакета дапамогі, бо насамрэч тое, што
рабілася дэмакратычным рухам, яно было вельмі адпавядала інтарэсам саміх Злучаных Штатаў, бо яны ў свой час зрабілі такое адпаведную палітычную пазіцыю, што яны прыхільныя да Беларусі, якая суверэнная, незалежная і дэмакратычная. І вось гэтыя праграмы дапамогі менавіта дапамагалі прасоўваць тэматыку дэмакратычнай Беларусі. Мінулы год, калі адбывалася выбарчая кампанія, от і вы, многія прадстаўнікі дэмакратычных сілаў гаварылі пра тое, што мяняюцца прэзідэнты, але людзі, якія займаюцца нашым рэгіёнам, застаюцца, спецыялісты застаюцца. Наколькі гэта так пасля таго, як пачаўся гэты тэрмін Дональда Трампа, наколькі захаваліся тыя людзі, засталіся працаваць тыя людзі, з якімі былі сталыя кантакты ў прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў? Калі казаць пра палітычных прызначэнцаў, гэта, так бы мовіць, вышэйшы ўзровень кіраўніцтва у Белым доме ці ў дзярждэпартаменце, то, канешне, ці ў агенцтве міжнароднай дапамогі USAID, то гэтыя людзі сышлі. То бок тут будзе стаяць задача пра тое, каб аднаўляць кантакты, выбудоўваць адносіны, інфармаваць, адукаваць, пераконваць у тым, што палітыка Злучаных Штатаў па Беларусі павінна быць актыўнай. Разам з тым засталася даволі шырокая група людзей, якія працуюць у самых розных інстытутах у Вашынгтоне, але таксама і ў амбасадах па ўсім свеце. Гэта не абмяжоўваецца, напрыклад, амбасадай Беларусі амбасады Злучаных Штатаў Беларусі, якая на сённяшні дзень працуе з Вільнюса. Але таксама тут вядзецца і пра Нью-Йорк, і пра Вену, і пра Брюссель, і пра Берлін, пра вельмі многія амерыканскія амбасады, дзе ёсць такая функцыя адсочвання сітуацыі ў Беларусі і выпрацоўка адпаведных пазіцый. Канешне, Кангрэс Злучаных Штатаў захоўвае сваю выключную важнасць у гэтым працэсе. Менавіта там захоўваецца такая інстытуцыянальная пераемнасць, памяць, якая дапамагае нам адчуваць сябе досыць стабільна. Там ёсць шмат саюзнікаў і з рэспубліканскага боку, і з дэмакратычнага, з якімі трэба будзе працягваць гэтыя адносіны і даводзіць сваю пазіцыю. Але гэта праца, канешне, яна вельмі маштабная, яна патрабуе вельмі шмат высілкаў, патрабуе цярпення таксама дзеля таго, каб з разуменнем паставіцца да той сітуацыі, якая адбываецца зараз у Вашынгтоне. Все ж таки прыйшла новая адміністрацыя з новымі падыходамі, з новымі ідэямі, з новым бачаннем. Яны таксама намацваюць сваю нейкую форму працы, свой стыль. Я думаю, што праз пэўны час стабілізуецца гэтая сітуацыя і гэтыя контуры палітыкі Трампа у міжнародных адносінах, яны стануць больш выразнымі і прадказальнымі. На пачатку нашай размовы вы гаварылі пра тое, што у свой час рабілі шмат намаганняў, каб дапамога амерыканская ішла дэмакратычным сілам, а не рэжыму. Якім чынам ішла рэжыму амерыканская дапамога раней? Насамрэч фінансавалася досыць шмат праграм. Памятаем, што раней не было такой з'явы, як дэмакратычны рух у выгнанні. Усе ініцыятывы, якія працавалі, яны працавалі менавіта ў Беларусі. Гэта былі і незалежныя медыа, і структуры грамадзянскай супольнасці, якія працавалі над самымі рознымі пытаннямі, якія тычацца і сацыяльнай праблематыкі таксама. Гэта і падтрымка прыватнага бізнеса. Але трэба падкрэсліць, што амерыканская дапамога і ўвогуле замежная дапамога для Беларусі не абмяжоўвалася толькі грамадзянскімі структурамі. Яна таксама накіроўвалася і дзяржаве. То бок і беларуская дзяржава таксама атрымлівала шмат і тэхнічнай дапамогі, і фінансавай дапамогі. І в гэтым сэнсе тут мы разумеем, што Беларусь зараз губляе вельмі шмат, што вось праз такія кепскія адносіны з краінамі захаду гэтыя праграмы дапамогі дасягнулі нуля. Фактычна нічога ў Беларусь на сённяшні дзень не заходзіць. Так што амерыканская дапамога ў прыватнасці, яна адыграла сваю значную ролю у тым, каб выбудаваць пэўныя інстытуты, каб падтрымаць пэўныя ініцыятывы. І далёка не заўсёды яны тычыліся пытанняў прасоўвання дэмакратыі. Вельмі часта гэта было, зноў жа, пра падтрымку прыватнай ініцыятывы, пра вырашэнне нейкіх сацыяльных праблем у Беларусі, на якіх у дзяржавы проста не хапала ўвагі і рэсурсаў. Працэсы, якія цяпер адбываюцца ў ЗША, у пэўным сэнсе беспрэцэдэнтныя. Адміністрацыя Дональда Трампа дзейнічае вельмі хутка. Яны вельмі падрыхтаваныя, выглядае, што і дзейнічаюць у адпаведнасці з заяўленымі планамі Дональда Трампа падчас выбарчай кампаніі. Як вы бачыце, ёсць магчымасці зрабіць такім чынам, каб гэты кірунак зрабіць Амерыку вялікай зноў, Амерыка найперш,
і інтарэсы дэмакратычнай Беларусі, каб гэта супадала? Ну, я б сказаў, што тут ёсць пэўныя рызыкі, яны досыць выразныя. Таму што зараз вось гэты стыль Трампа такі вельмі рашучы, такі маланкавы, каб вырашаць праблемы хутка і наскокам, ён прыводзіць таксама да пэўных наступствах. Ён стварае такую сітуацыю няпэўнасці, нават трывогі сярод найбліжэйшых саюзнікаў. Тут я нагадаю пра яго ініцыятывы пра далучэнне Канады да Злучаных Штатаў, пра далучэнне Грэнландыі да Злучаных Штатаў, пра тое, што Панамскі канал павінен перайсці пад кантроль Злучаных Штатаў. Гэтыя ідэі, яны наўпрост супярэчаць інтарэсам ці духу нават, калі можна так сказаць, трансатлантычнага супрацоўніцтва. І мы ўжо чулі заявы з боку Еўрапейскага звязу пра тое, што Еўрапейскі звяз будзе абараняць сваю тэрытарыяльную цэласнасць. І Грэнландыя з'яўляецца часткай Еўрапейскага звязу, бо гэта з'яўляецца тэрыторыяй Даніі. Тут таксама паўскосна могуць, канешне, быць закрануты і адносіны з Паўночна-Атлантычным альянсам, НАТО. Гэта адзін з такіх краевугольных камянёў гэтых адносінаў, які забяспечвае такую стабільнасць у адносінах і бяспеку на глобальным узроўні ўжо фактычна. І ёсць рызыка таго, што вось гэтая рыторыка і такія даволі рашучыя і смелыя крокі Трампа, яны могуць прывесці да некай ахалоджання ў адносінах. Ці дакладна, што яны прывядуць да таго, што Еўрапейскі звяз будзе задумвацца пра тое, каб станавіцца больш аўтаномным і ў пытаннях эканомікі, і гандлю, і бяспекі, бо ўсё ж такі такім важным кантэкстам для таго, што адбываецца, з'яўляецца агрэсія Расіі супраць Украіны. І тут для Европы гэта пытанне вельмі блізкае. Это мяжа Еўрапейскага звязу з Расіяй, і тут стаўкі вельмі высокія для Европы. Таму таксама мы можам закрануць пытанне, канешне, мірнага працэсу і падыходы Трампа да гэта, але ў прынцыпе, калі казаць для Беларусі, то, канешне, удзельны вес, вага Беларусі на гэтым фоне становіцца вельмі невялікай. Калі такія шырокія мазкі выкарыстоўваюцца ў міжнароднай палітыцы, калі пытанні вырашаюцца на глобальным узроўні і настолькі рашуча, то, канешне, могуць не зважаць на тое, якім чынам там адбываюцца працэсы ў дэмакратычным руху ў Беларусі. І, ў прынцыпе, калі казаць пра тое, структура дапамогі, знешняй дапамогі Злучаных Штатаў у суме $60 мільярдаў на год, ўсё ж такі мы разумеем, што гэта найперш пытанне прасоўвання інтарэсаў у Злучаных Штатах. Гэта не проста нейкія адарваныя ад рэальнасці тэмы, ініцыятывы. Гэта тым ці іншым спосабам дапамагае Злучаным Штатам забяспечваць свае інтарэсы. І ў гэтым сэнсе прасоўванне дэмакратыі, падтрымка правоў чалавека, яны заўсёды былі краевугольным каменем знешняй палітыкі. Калі адбываецца адмена такіх праграм па падтрымцы дэмакратыі, прасоўванне дэмакратыі ці правоў чалавека, ці вырашэння нейкіх сацыяльных праблем, то ставіцца пытанне, якім чынам будзе выглядаць надалей палітыка Злучаных Штатаў менавіта ў гэтым пытанні прасоўвання дэмакратыі ў свеце. Ну, ёсць такі заканадаўчы акт, прыняты яшчэ ў 2004 годзе Кангрэсам ЗША, акт аб дэмакратыі ў Беларусі. Ён шмат разоў працягвалася ягонае дзеянне. Ну, вот як это все можа адбіцца на гэтым акце, ці гэта проста сімвалічны такі закон, і у дадзенай сітуацыі ён ніякім чынам Беларусі можа дапамагчы, не можа дапамагчы? Ну, скажем так, у абедзвюх палатах Кангрэса гэты законопроект уносіўся, і ў палаце прадстаўнікоў, і ў Сенаце. Яго не паспелі прыняць да канца мінулага года, а гэта значыць, што ў палаце прадстаўнікоў ён павінен быць унесены наноў. В прынцыпе, там тая мова, якая выкарыстана, яна актуальная, яна адлюстроўвае тыя змены, якія адбыліся і ў Беларусі, і ў міжнародным кантэксце ад 2020 года, калі прымалася папярэдняя версія. То бок сам па сабе тэкст актуальны, а разам з тым тут узнікае пытанне, наколькі хопіць увагі Кангрэсу для таго, каб вярнуцца да разгляду гэтае пытанне. Все ж таки это вымагае пэўнай увагі, фокуса і палітычнай волі тых людзей, якія ініцыявалі гэты законопроект.
Але тым не менш таксама магчыма менавіта ў гэтых умовах акт аб дэмакратыі ў Беларусі мог бы стаць такім пацверджаннем палітыкі Злучаных Штатаў у дачыненні да Беларусі. З фінансавага пункту гледжання я тут павінен адзначыць, што хоць там і фігуруюць пэўныя лічбы аб выдзяленні дапамогі, але тым не менш гэта не бюджэт. То бок рэальныя лічбы, якія выдзяляліся Злучанымі Штатамі для Беларусі, яны заўсёды адрозніваліся даволі моцна і не ў самы лепшы бок. То бок гэтыя лічбы былі меншыя. Але тым не менш сімвалічна, палітычна гэты законапраект, канешне, быў зараз надзвычай важным. А чаму яго не паспелі прыняць, працягнуць? Зноў жа, гэта пытанне ўнутранай кухні, так бы мовіць, кангрэса. Людзі, тыя аўтары законапраекта, якія ўзяліся за гэтую справу, яны могуць быць заняты іншымі нейкімі ініцыятывамі, у іх не хапае часу. То бок гэта не абавязкова нейкія палітычныя, ці я б нават сказаў, гэта адназначна не палітычныя нейкія чыннікі, а гэта менавіта арганізацыйныя, тое, што кангрэс таксама вельмі шмат надае ўвагі сваёй праблематыцы, амерыканскай павестцы. Да таго ж гэта супала з годам выбараў і ў сам кангрэс, то бок цалкам палата прадстаўнікоў павінна была прымаць удзел у выбарах і сенат на 1/3. Таму у пэўны момант там ужо ад канца верасня усе заканадаўцы проста сышлі з кангрэсу дзеля таго, каб займацца сваімі перадвыбарчымі кампаніямі. Гэта таксама, конечно, забрала вельмі шмат часу і энергіі дзеля таго, каб разглядаць гэты законапраект. Але тым не менш праца зробленая, ёсць выдатны тэкст, з якім трэба працаваць далей. Я думаю, што пасля таго, як адбудуцца слуханні ў кангрэсе наконт прызначэння міністраў, дакладней сказаць, членаў кабінета Трампа, калі вызваліцца трохі гэтая павестка, то будзе магчымасць вярнуцца ўсё ж такі да пытання прасоўвання акта аб дэмакратыі ў Беларусі. А якая працэдура, хто павінен ініцыяваць, вынесці гэта? Ці ёсць там людзі, якія будуць гэтым заклапочаныя? Такія людзі ёсць. Нагадаю, што кангрэсмен Крис Сміт ад 2004 года насамрэч быў такім пастаянным аўтарам, галоўным спонсарам, як гэта называецца ў кангрэсе, гэта заканадаўства. Да яго далучаюцца і іншыя кангрэсмены, з якімі, канешне, таксама трэба працаваць асобна. Але Крис Сміт захаваў сваё месца ў палаце прадстаўнікоў, таму яго прысутнасць захаваная, і яго інтарэс да Беларусі таксама з'яўляецца нязменным. Тут таксама хацеў бы нагадаць пра такі пастулат нашай двухбаковых адносінаў Беларусі і Злучаных Штатаў, што ў Вашынгтоне даўно склаўся кансенсус рэспубліканскай дэмакратычнай партыі датычна сітуацыі ў Беларусі, датычна непрызнання Александра Лукашэнкі. Я думаю, што ў гэтым сэнсе ўсё ж такі это будзе паслядоўная палітыка, якая ніякім чынам не памяняецца. Ёсць такі хрэстаматыйны прынцып функцыянавання такой дзяржавы, як Злучаных Штатаў. Пра гэта вельмі часта гавораць. Это сістэма стрымак і супрацьвагаў. Як вы думаеце, ці яна рэальна працуе цяпер? Я думаю, зноў жа, сістэма перажывае пэўны шок. І нават калі казаць пра рашэнне адмяніць ці прыпыніць міжнародную дапамогу з Белага дома, то яна ў пэўным сэнсе супярэчыць таму, што ў прынцыпе гэтыя асігнаванні, гэтыя выдаткі, яны былі зацверджаныя кангрэсам. То бок заканадаўчая галіна ўлады ўжо прыняла сваё рашэнне пра тое, што гэтыя грошы павінны быць патрачаныя менавіта такім чынам. То бок тут я бачу пэўную супярэчнасць і думаю, што і ў Злучаных Штатах таксама звяртаюць увагу на тое, што ёсць пэўная неадпаведнасць таго, што выканаўчая ўлада проста фактычна адмяняе рашэнне кангрэса аб выдзяленні такіх сродкаў. Так што Злучаныя Штаты — тое месца, тая краіна, дзе гэты прававыя баталіі — гэта норма жыцця і палітычнага жыцця ў тым ліку. Таму можна чакаць, што будуць спробы выносіць гэтую сітуацыю на разгляд судовых інстытутаў дзеля таго, каб яны ацэньвалі, наколькі законна прыпыняць такую дапамогу, і не толькі прыпыняць, а цалкам яе адмяняць, бо это фактычна пакідае людзей без сродкаў для не толькі аперацыйнай дзейнасці, а для існавання. Таму і гэта супярэчыць і падрывае ў пэўным сэнсе некаторыя інтарэсы Злучаных Штатаў.
Вы гаворыце пра тое, што заўсёды існаваў кансэнсус паміж дэмакратамі і рэспубліканцамі, што да пазіцыі адносна Беларусі, адносна рэжыму ў Беларусі. Пакуль не бачылі мы рэакцыі на вынікі выбараў у Беларусі з боку новай адміністрацыі ЗША. Была заява былога дзяржсакратара Блінкіна аб іхняй дэмакратычнасці, але пакуль не новай адміністрацыі. Як вы мяркуеце, чаму і ці будзе такая заява? Ну, я думаю, все ж таки адміністрацыя Трампа ніякім чынам не памяняла свою ацэнку сітуацыі ў Беларусі і тых выбараў, якія толькі што адбыліся, калі іх так можна назваць. Думаю, што амерыканцы, дзярждэпартамент зрабілі такі тэхнічны манеўр, што Блінкан прыняў гэтую заяву аб непрызнанні выбараў. Нагадаю, што, здаецца, 18 студзеня дзяржсакратар, тады яшчэ Блінкен прыняў заяву аб непрызнанні гэтых выбараў. І гэта было зроблена менавіта таму, што гэта мог зрабіць дзяржаўны сакратар на сваім узроўні. І гэта заўсёды выглядае досыць грунтоўна і важка. Могла быць такая сітуацыя, што на момант правядзення выбараў 26 студзеня, дня галасавання ў Беларусі, дзяржсакратара яшчэ не было б. То бок новы дзяржсакратар не прыйшоў бы на гэтую пасаду і не змог бы зрабіць прыняць адпаведную пазіцыю ад свайго імя. Таму загадзя зрабілі гэта дзеля таго, каб все ж таки это праводжала на самым магчымым высокім узроўні. Але глядзіце, 26-га, калі яшчэ галасаванне працягвалася, калі гэта можна называць галасаваннем, была заява дзяржсакратара ЗША Рубіо пра вызваленне грамадзянкі Злучаных Штатаў, на якое, як паведамлялася, у аднабаковым парадку пайшлі ўлады Беларусі. Што можа стаяць, як вы мяркуеце, за затрыманнем і далей вызваленнем амерыканкі беларускага паходжання? Выглядае, яна была затрыманая літаральна за месяц. Так, сапраўды, не вельмі шмат інфармацыі пра гэтае затрыманне, якія былі прычыны, і ці гэта было палітычнае затрыманне ў сувязі з падзеямі 2020 года, ці не, каментараў ад самой спадарні Анастасіі мы не ведаем да гэтага часу. Але тым не менш, як мне падаецца, Лукашенко вырашыў зрабіць такі жэст на карысць Злучаных Штатаў у дзень галасавання, які ён разумеў, што ён застанецца ва ўладзе. І такім чынам даць новаму дзяржаўнаму сакратару такі невялікі падарунак у першыя дні прыходу на гэтую пазіцыю. Тут я адзначу, што мне здаецца, па маіх назіраннях, это фактычна першае такое публічнае дасягненне новага дзяржаўнага сакратара, што ён дамогся вызвалення амерыканскай грамадзянкі зняволенай у іншай краіне. Для амерыканцаў гэта заўсёды з'яўляецца прыярытэтам вызвалення сваіх людзей. Яны на гэта выдаткоўваюць вельмі шмат рэсурсаў, вельмі шмат палітычнай вагі, і ў гэтым сэнсе, канешне, гэта дасягненне, і Рубіо менавіта таму выйшаў у Твіттер і расказаў наўпрост пра гэтае рашэнне, пра гэтае развіццё сітуацыі. Ёсць яшчэ адзін грамадзянін ЗША беларускага паходжання, Юрась Зяньковіч, якога за некалькі тыдняў да інаўгурацыі, за некалькі тыдняў да 26 студзеня паказала прапаганда, не сказаўшы, што ён палітзняволены. Это такой был антыамерыканскі ролик. Як вы мяркуеце, чаму не Зяньковіч стаў тым падарункам новай адміністрацыі? Вакол Зяньковіча ўжо вельмі шмат зломана коп'яў, стаўкі падвышаны з абодвых бакоў. Зразумела, што сам гаспадар Зяньковіч ад 20 года ці до 21 года, калі ён быў арыштаваны ў Маскве, ён знаходзіцца ў зняволенні, і паступова гэтае імя, яно выходзіла ў прыярытэты, так бы мовіць, дыялога паміж Вашынгтонам і Менскам, і не толькі яго, але і іншых людзей, якія з беларускім грамадзянствам, але мелі пэўныя асацыяцыі са Злучанымі Штатамі. Таму я думаю, што там пытанне іншага кшталту, там ёсць больш палітыкі, больш прынцыповасці з боку Мінска. У гэтым сэнсе спадарня Анастасія, яна ўсё ж такі выглядала такой сапраўды ахвярай у пэўным сэнсе абставінаў, ці можа сваёй неасцярожнасці. Гэта зноў жа нагадвае пра тое, наколькі небяспечна на сённяшні дзень вяртацца ў Беларусь не толькі беларускім грамадзянам, а нават і замежным грамадзянам прыязджаць туды, таму што там могуць быць наступствы, якія становяцца ўжо праблемамі значна больш шырокага кола інстытутаў, нават дзяржаў. Таму тут трэба праяўляць ўсё ж такі абачлівасць і ўзважваць тыя рызыкі, якія могуць чакаць у Беларусі.
Якая цена можа быць за вызваленне Зяньковіча, за вызваленне супрацоўнікаў амерыканскіх кампаній, якія выставляе рэжым, і наколькі гатовая новая адміністрацыя заплаціць гэтую цану? Складанае пытанне, і тут ужо калі казаць пра новую адміністрацыю, таксама трэба думаць, спадар Зяньковіч з'яўляецца грамадзянінам Злучаных Штатаў, ён у асаблівай катэгорыі, калі казаць пра іншых палізняволеных, то пытанне вельмі тонкае, адчувальнае. Я б нават тут не стаў спекуляваць, але зразумела, што цікавіць Лукашэнку на сённяшні дзень, гэта пэўныя санкцыі, іх прыпыненне ці цалкам зняцце гэтых санкцый. Гэта і пытанне палітычнага дыялогу. Ён імкнецца да таго, каб размаўляць наўпрост з дзяржавамі. Гэта і пытанне ўдзелу ў мірным працэсе ці прынамсі улік інтарэсаў Беларусі, так як іх бачыць Лукашенко у тым дыялозе, які зараз разварочваецца. Хаця ніхто зараз толкам не можа сказаць, як будзе выглядаць гэты мірны працэс, якім будзе фармат, ці будзе там месца для іншых краін, акрамя Злучаных Штатаў і Расіі, ці будзе нават там месца для Украіны, пакуль мы гэта не ведаем. Ну, але тым не менш, гэта тое, што адносіцца да такіх ключавых інтарэсаў Лукашэнкі. Ну, тое, што прыпыненае фінансаванне беларускіх ініцыятываў з боку Злучаных Штатаў, это, натуральна, выгадна рэжыму. Прымаючы гэтае рашэнне ў Вашынгтоне, натуральна, вы не адкажаце, але так, можаце проста паразважаць. Наколькі там думалі пра гэты чыннік, што тое, што робіцца, гэта на карысць рэжымам? Да, у пэўным сэнсе гэта выглядае як такі доўгачаканы чорны лебедзь, але гэты лебедзь ляціць не ў той бок. І ён насамрэч у большай ступені дапамагае рэжыму, бо ён аслабляе ў пэўным сэнсе дэмакратычны рух, тыя ініцыятывы, якія працуюць, вносяць такую нестабільнасць. Я не думаю, што хтосьці думаў менавіта пра Беларусь, таму што сам гэты указ, ён быў глобальным. То бок былі толькі не вельмі дробныя выняткі такіх абсалютных партнёраў Злучаных Штатаў, то бок Ізраіль ці Егіпет, але тым не менш закранутыя вельмі многія інтарэсы ў людзей па ўсім свеце. І часам нават тыя праграмы, якія тычыліся медыцынскага абслугоўвання, дапамогі там самым неабароненым людзям, у якіх значныя праблемы і са здароўем, і сацыяльным плане. І тым не менш мы разумеем, што гэта пад улік не бралася, і да сённяшняга дня яно застаецца такім чынам. Недавно з'явілася інфармацыя, што Святлана Ціхановская сустрэлася са спадаром Кушнерам, бацькам зяця прэзідэнта Злучаных Штатаў Дональда Трампа, і паінфармавала яго пра сітуацыю ў Беларусі. Наколькі гэты крок нейкім чынам можа дапамагчы ў інфармаванні амерыканскай адміністрацыі пра сітуацыю ў Беларусі? Такія падыходы эфектыўныя? Конечно, такія сустрэчы не лішнія, трэба прызнаць гэта, але разам з тым мы разумеем, што далёка не заўсёды гэтыя сустрэчы на высокім узроўні яны абавязкова прыводзяць да нейкіх практычных крокаў з боку дзяржаў, якія і знаходзяцца ў Злучаных Штатах, ці у Паўночнай Амерыцы, даруйце, ці ў Еўропе. Так, вельмі важна падтрымліваць гэты кантакт, але, як я кажу, гэта моя асабістая пазіцыя, што быць проста на павестцы міжнароднай недастаткова. Трэба, каб гэта транслявалася ў канкрэтныя практычныя дзеянні. Гэта вельмі не хапае. Гэта ёсць востры дэфіцыт. Калі казаць пра перспектыву таго, што гэты кантакт ён можа прывесці да нейкіх рашэнняў ці дзеянняў Трампа, то таксама тут трэба паглядзець на стыль самого Трампа, яго інтарэсы. Я, напрыклад, не ўзгадаю сітуацыю, каб ён сустракаўся з актывістамі нейкіх іншых краін, якія змагаюцца за правы чалавека, за дэмакратыю. Мне здаецца, што это проста не адносіцца да яго сферы інтарэсаў. Ён сустракаецца з актывістамі, але пераважна з амерыканскімі. Тыя, якія адносяцца да яго палітычнага руху МАГА, Make America Great Again. Гэта тое, куды ён гатовы аддаваць сваю энергію, сваю увагу, падпітваць гэты рух сваёй энергіяй. Але калі казаць пра вось такія ініцыятывы, то мне здаецца, што гэта проста па-за фокусам яго ўвагі, па-за яго радарамі. Ён проста не трапляе ў фокус яго ўвагі, і такім чынам невядома, ці яму, ў прынцыпе, у яго будзе такая зацікаўленасць у вырашэнні такіх досыць лакальных все ж такі праблем. Так,
Для нас гэта вялікі боль, палітычныя зняволеныя ў прыватнасці ці рэпрэсіі ў Беларусі. Але разам з тым мае чаканні такія больш стрыманыя у тым, што ён захацеў бы рухацца гэтым шляхам. Глядзіце, ў першы тэрмін Дональда Трампа высокапастаўленыя амерыканскія чыноўнікі наведвалі Беларусь, сустракаліся з Александром Лукашэнкам. Якраз былі пратэсты, мірная рэвалюцыя 2020 году, і былі все адпаведныя заявы адміністрацыі Дональда Трампа. Была прызначаная амбасадарка Злучаных Штатаў у Беларусь. Адбыўся гэты былога дзяржсакратара Майкл Помпео званок Лукашэнку, пасля якога вызвалілі Віталя Шклярава. Быў шэраг дзеянняў у падтрымку дэмакратычнай супольнасці, засуджэннем рэжыму. Якая верагоднасць, што гэта будзе падчас другога тэрміну? Пакуль такой пазіцыі выразнай не было. Як вы ўжо заўважылі, што ў выкананні новага дзяржаўнага сакратара не было заявы пра непрызнанне выбараў. Фактычна можна казаць пра тое, што яны проста карыстаюцца пазіцыяй папярэдняй адміністрацыі, заявай Бленкіна. Я думаю, што яна захоўвае сваю рэлевантнасць. І тым не менш, мне здаецца, ніякай такого перарыва у палітыцы па Беларусі не будзе, ніякіх значных зменаў. Гэтая палітыка захаваецца. Бо ніякіх на сённяшні дзень нагодаў для таго, каб пераглядаць гэтую палітыку, няма. Лукашенко працягвае рэпрэсіі, людзі не вызваляюцца цалкам. Той працэс ідзе, але вельмі павольна і вельмі непрадказальна. Мы бачым таксама, што працягваецца ўдзел у вайне супраць Украіны, а гэта прынцыповае пытанне для краін Захаду. Тым не менш, у рамках самой гэтай палітыкі могуць быць пэўныя дзеянні, якія могуць ствараць пэўную розніцу. Это тое, што і тычыцца праблемы палітычных зняволеных у Беларусі. Гэта таксама можа тычыцца і пытанняў мірнага працэсу, нейкім чынам улічыць беларускія нацыянальныя інтарэсы у той архітэктуры ці ў тым пагадненні, якое можа быць заключанае, хаця сама вайна не выглядае, каб яна скончылася вельмі хутка. То бок, нейкія тактычныя рэчы могуць адбывацца, але, канешне, Лукашенко не даможацца прызнання з боку Злучаных Штатаў, бо ён просто на папярэдніх выбарах ён не змог аднавіць легітымнасць. Легітымнасць можна атрымаць толькі праз волевыяўлення беларускага народа на дэмакратычных выбарах, якія будуць вольныя, якія будуць справядлівыя. Гэта не адбылося. То бок, легітымнасць засталася на тым самым узроўні, якая яна была ад 2020 года, то бок блізкая да нуля. Гэта калі казаць з правового пункту гледжання. І такое самае будзе і прызнанне, ці, дакладней сказаць, не прызнанне Лукашэнкі. Разам з тым, я таксама хочу падкрэсліць, што нельга і абсалютызаваць гэтае непрызнанне. Бо Лукашенко захоўвае кантроль над краінай, ён прымае сур'ёзныя рашэнні, якія часам бываюць лёсавызначальнымі. Ад 2020 года такіх рашэнняў было прынята вельмі шмат. І тут мы кажам і пра інтэграцыю з Расіяй паскораную, і пра ўдзел у вайне, іміграцыйны крызіс. Гэта таксама размяшчэнне ядзернай зброі, хаця да гэтага часу няма пацвярджэння пра тое, што яна размешчаная. І тым не менш, заходнія краіны, Злучаныя Штаты, у тым ліку, ніякім чынам не кідаюць выклік Мінску, не кажуць пра тое, што менавіта гэтыя рашэнні не могуць быць прынятыя, таму што не хапае легітымнасці у Лукашэнкі. Таму такое ускоснае прызнанне ўсё ж такі таго, што ён кіруе краінай, дэ-факта з'яўляецца кіраўніком краіны, яно прысутнічае. Валер, мы з вами пры канцы мінулага году размаўлялі пра вызваленне палізняволеных, пра спосабы. Вы тады казалі пра тое, што трэба падзяляць два трэкі: перамовы па вызваленні палітвязняў і санкцыйны ціск. Як вам падаецца, калі гэты трэк вызвалення палітвязняў, і я так разумею, вашай дзейнасці вы прыкладаеце шмат намаганняў, каб гэты трэк нейкім чынам спрацаваў, тым ліку в Злучаныя Штаты ездзілі, гэтае пытанне абмяркоўвалі. Ці магчыма, можа не цяпер, бо часу то на гэта няма, але праз некаторы час, калі будуць падпісаныя все указы, калі будуць прызначаныя все ключавыя асобы ў адміністрацыі Трампа, будзе нейкі тэлефанаванне, будзе нейкі званок ад высокага чыноўніка у Менск і будзе вызваленне каго-небудзь з палітвязняў. Такую верагоднасць
Такая верагоднасць можа быць паводле вас? Я думаю, гэта нельга выключаць. Такія, канешне, званкі могуць быць, калі сапраўды за імі штосьці стаіць. Хаця нават прыйсці да такога тэлефанавання будзе непроста. Гэта даволі складаная праца, якая вядзецца працяглы час. Абодва бакі хочуць быць упэўнены ў тым, што яны не згубяць у выніку гэтага кантакта рэпутацыйна, палітычна, нейкім яшчэ чынам. І думаю, што такая магчымасць заўсёды захоўваецца, але ў выпадку Злучаных Штатаў на сённяшні дзень мне здаецца, што гэтая верагоднасць даволі нізкая. Я б насамрэч тут не рабіў нейкіх ставак наконт таго, наколькі блізка такі званок. Ну, вядома, што прапаганда ў Беларусі распаўсюджвае такія антыамерыканскія наратывы, і шэраг беларусаў пад уплывам, тым ліку і расійскіх СМІ, маюць такія антыамерыканскія настроі. Нічым не падмацаваныя гістарычна. Злучаныя Штаты яшчэ з часоў БССР аказвалі вялікую, тым ліку гуманітарную дапамогу беларусам, пачынаючы з праграмы АРА, далей дапамога ў гады Другой сусветнай вайны, вельмі вялікая была дапамога медыкаментамі беларускім хворым, многа іншае. Вы працавалі ў МЗС Беларусі раней, у тым ліку вы працавалі ў амбасадзе Беларусі ў Злучаных Штатах. Маглі б вы агулам ахарактарызаваць амерыканскую дапамогу ЗША народу Беларусі ў розныя часы? Ну, сапраўды, гэтая дапамога пачыналася вось якраз пасля Другой сусветнай вайны. На больш выразныя такія праграмы адбываліся пасля, паколькі это ўсё ж таки была больш цэнтралізаваная сітуацыя. Это быў Савецкі Саюз. Тут мне складана ацаніць, якім чынам гэтая дапамога даходзіла, ці ўвогуле яна была, але у 90-е гады гэта было важным такім складнікам двухбаковых адносінаў. Зноў жа, акцэнт быў менавіта на прысутнасці, на падтрымцы праграм па прасоўванні дэмакратыі, па пабудове інстытутаў. Укладваліся сродкі таксама па пабудову нейкіх дзяржаўных інстытутаў, якія мусілі стварыць вось гэтую сістэму стрымак процівагаў у самой краіне, якія дапамагалі таксама і адукаваць, і рыхтаваць спецыялістаў. Это і праграмы абмена вельмі важныя былі. Тут можа быць, асабліва акцэнтаваў увагу на праграмах абменаў для школьнікаў, для студэнтаў. Это таксама і паездкі спецыялістаў у Злучаныя Штаты, якія, канешне, проста мяняюць людзей, калі яны ўпершыню прыязджаюць у Злучаныя Штаты, яны бачаць абсалютна новую іншую планету. І ў гэтым сэнсе Злучаныя Штаты ведаюць, што такое мяккая сіла, ведаюць, як ёй карыстацца. І на вялікі жаль бачым, што сёння Злучаныя Штаты паставілі на паўзу менавіта гэты свой магутны інструмент глобальнага ўплыву. І я спадзяюся, што гэта будзе перагледжана і ўсе гэтыя праграмы будуць адноўлены, магчыма, пасля нейкай аўдыту, ацэнкі і перагляду. Але тым не менш, тут я хацеў бы вярнуцца таксама да пытання ўспрыняцця Злучаных Штатаў самім рэжымам, самім Александрам Лукашэнкі. Я бачу, што ён вельмі актыўна і з задавальненнем каментуе амерыканскі палітычны працэс і самія выбары. І адразу пасля выбараў ён пра гэта гаварыў. І зараз пасля інаўгурацыі таксама вельмі актыўна выказваўся. Я бачу, з якім зацікаўленасцю, інтарэсам ён пра гэта гаворыць. Бачна, што ён прапускае это праз сябе, што ён прапускае это праз свой практычны палітычны досвед. Такое адчуванне, што для яго гэта таксама пэўная свабода выказвання пра тое, што ён можа выказацца пра ўнутраную палітыку Злучаных Штатаў, у адрозненне, напрыклад, ад Расіі. А там ён павінен падбіраць словы і быць вельмі асцярожным, каб не сказаць лішняе, ці наадварот. Там ён прасоўвае нейкія свае месаджы. Але бачна, што ёсць такое захапленне і Злучанымі Штатамі, і прэзідэнтам Трампа, які ўсё ж такі для Лукашэнкі з'яўляецца прыкладам такога упартасці у палітычным жыцці, здольнасці дасягаць сваіх мэтаў. Таму, хто ведае, магчыма, менавіта на такім асабістым персанальным узроўні Лукашенка паспрабуе нейкім чынам звярнуць на сябе ўвагу, спадабацца, паказаць, што ўсё ж такі ў яго ёсць жаданне і гатоўнасць да нейкіх новых крокаў. Хацелася спадзявацца, таму што гэты статус-кво, які на сённяшні дзень склаўся ў Беларусі, ён, канешне, не на карысць ні беларускаму народу, ні беларускай дзяржаўнасці. Гэту сітуацыю варта было б мяняць менавіта таму, праз дзейнасць па вызваленні палітычных зняволеных. Я лічу, што гэта можа быць тым
тым пытаннем, той праблемай, якая тычыцца многіх людзей, што мы зможам пэўным сэнсе памяняць сітуацыю, стварыць новую дынаміку. Я не думаю, што мы ў пазіцыі таго, каб мы чакалі магчымасцяў, такія магчымасці мы павінны ствараць самыя. Ну і от я зараз некаторыя каментары зачытаю, якія прыходзяць да нас. От людзі, якія пазней далучыліся, задаюць пытанне, ці пацярпелі вы ад замарозкі Трампам гэтай дапамогі. Спадар Валер на самым пачатку нашай размовы адказаў, што не, што ягоная дзейнасць не звязаная з амерыканскай дапамогай. І вось ёсць такое, даволі сумнае выказванне, што мяркую, што з цягам часу многа што зменіцца, не зменіцца ў лепшы бок, як бы вы гэта пракаментавалі, а таксама людзі кажуць, што беларусы нічога не страцяць ад таго, што замарожаная дапамога. Я думаю, все ж таки страты будуць. Я ўжо назіраю гэта. Даруйце, я не магу цытаваць людзей, якія дзяліліся сваёй інфармацыяй. Это все ж таки інфармацыя, якая прыналежыць ім. Але тым не менш я бачу, што ўжо пэўныя ініцыятывы літаральна пастаўленыя перад пытаннем, ці існаваць далей ці не. І гэта кепскія навіны, бо людзі займаюцца, я не ведаю такіх ініцыятыў, якія просто не рабілі б нічога, транжырылі б гэтую дапамогу, злоўжывалі б гэтай дапамогай. Усе тыя ініцыятывы, якія мне вядомыя, яны насамрэч старанна працуюць над тымі праблемамі, якія тычацца многіх беларусаў, ствараюць вельмі важную карысць для ўсіх, для нас. Мой прагноз такі больш скептычны, у тым сэнсе, што так, будуць страты і будуць створаныя пэўныя нейкія новыя негатыўныя умовы для дзейнасці руху. Прынамсі, тое, што все ж такі рэсурсаў можа стаць менш, пэўным ініцыятывам прыйдзецца закрыцца. Гэта ставіць таксама і пытанне асабістае перад людзьмі, як выжываць у гэтых умовах, бо у грамадзянскай супольнасці працуюць людзі не з багатых сем'яў звычайна, і ў такіх умовах выжываць даволі складана. Валер, вы неаднойчы былі госцем у эфіры «Свабоды прэміум». Тым ліку мы вас заўсёды запрашалі па выніках вашых візітаў у Злучаныя Штаты. Вы фактычна адказвалі за гэтую краіну, калі былі ў кабінеце прадстаўніком па міжнароднаму супрацоўніцтву. І цяпер ваша сфера звязана якраз таксама з супрацай са Злучанымі Штатамі. Якія вашы бліжэйшыя пляны звязаныя з супрацай з прадстаўнікамі Злучаных Штатаў? Што вы збіраецеся рабіць? Што вы зможаце зрабіць? Што вы не зможаце зрабіць? Пытанне пагрозы незалежнасці Беларусі, я думаю, на сённяшні дзень яно цэнтральнае. Акрамя той тэмы, над якой я працую штодзень, гэта вызваленне палітычных зняволеных. Тут я працую ў партнёрстве з Тацянай Хоміш і Ольгай Гарбуновай сумесна. Пагроза незалежнасці і тое, што можна зрабіць на сённяшні дзень, каб падтрымаць беларускі суверэнітэт, каб не дазволіць гэтай дыстанцыі паміж Беларусю і еўрапейскай сям'ёй павялічвацца. Это таксама тэматыка мірнага працэсу. Такім чынам трэба зрабіць все магчымае, все неабходнае дзеля таго, каб все ж таки Злучаныя Штаты, як наш найбліжэйшы саюзнік, улічылі нацыянальныя інтарэсы Беларусі. Гэта, конечно, будзе не Расія, да іх мы звяртацца не можам, але краіны еўрапейскага звязу і Злучаныя Штаты, і Злучаныя Штаты ў асаблівасці, бо яны абавязкова будуць за сталом перамоваў, яны могуць нам у гэтым пытанні дапамагчы. Ну і, конечно, вяртацца все ж таки да пытанняў дапамогі. Тут мы не можам здавацца, змірыцца з гэтай сітуацыяй, з улікам таго, што і ў Кангрэсе ёсць моцныя саюзнікі, ёсць так званыя кокусы ці групы па Беларусі і ў Сенаце, і ў Палаце прадстаўнікоў. Трэба будзе звязвацца з гэтымі людзьмі, думаць пра то, якім чынам паўплываць на гэтую сітуацыю, каб Беларусь не апынулася па-за радарам новай адміністрацыі. Якая роля беларускай дыаспары, якая вельмі актыўная апошнім часам беларускай дыаспары ў Злучаных Штатах у гэтым працэсе, як вам бачыцца? Надзвычайна высокая роля. Сапраўды, ад 2020 года дыяспара паказвае вельмі актыўную, вельмі такую прафесійную працу, вельмі нацэленую і сапраўды дасягаюць значных вынікаў. Нават прыняцце таго самага акта аб дэмакратыі Беларусі ў 2020 годзе, яко было зроблена ў рэкордныя тэрміны, проста ў рэкордныя. Таксама стала магчымым дзякуючы намаганням беларусаў ў Злучаных Штатах. І да сённяшняга дня, нягледзячы на тое, што все ж таки прайшло шмат часу і некаторыя людзі таксама выпадаюць з гэтых працэсаў, губляюць
зацікаўленасць. Я бачу, што менавіта ў Злучаных Штатах гэты ўзровень застаецца вельмі высокім, і праблемаў будзе шмат. Сёння мы бачым, што нават вызначылі пэўную групу беларускіх грамадзян, якія могуць быць дэпартаваныя са Злучаных Штатаў. Таксама тэма, якая да гэтага часу яшчэ не вывучаная, она абсалютна новая. І трэба будзе падумаць, ці нейкім чынам можна на гэты працэс паўплываць з тым, каб прынамсі беларусаў не дэпартавалі ў Беларусь, калі яны самыя гэтага не хочуць. Там агучаная лічба, я зараз памылюся, 300 з нейчым чалавек беларусаў, якія падлягаюць дэпартацыі. Тут таксама наша аўдыторыя пытаецца, вы калісьці адказвалі на гэта пытанне ў нашым эфіры некалькі гадоў таму, чаму вы кінулі працу ў Сусветным банку і пайшлі далей у кабінет, пайшлі далей у дэмакратычныя сілы? Перад гісторыя была такая, што ў жніўні 2020 года, дакладней яшчэ раней, у траўні і чэрвені было заўважна, што ў Беларусі адбываецца вельмі незвычайная прэзідэнцкая кампанія. Не было такіх чаканняў, што адбудзецца тое, што адбылася, але тым не менш мне важна было ў той момант быць у самой Беларусі, тым больш, што сітуацыя ковіда дазваляла працаваць дыстанцыйна ў Сусветным банку. Я прыехаў і адразу фактычна з першых дзён яно мяне вельмі хутка зацягнула яшчэ напярэдадні выбараў. Вось гэтая грамадская актыўнасць, грамадская энергія вельмі станоўчая, вельмі светлая. І такім чынам я застаўся у Менску да снежня 2020 года, калі я ўжо атрымаў запрашэнне для таго, каб далучыцца да працы Святланы Ціхановскай. Іронія тут такая, што ўжо ў тыя часы я падумаў пра тое, што я б хацеў вярнуцца ўсё ж такі і жыць у Беларусі. Бо жыць у Злучаных Штатах ніколі не было маёй такой мэтай. Это не та краіна, дзе мне хацелася б сапраўды сябе рэалізоўваць, хаця там вельмі шмат такіх магчымасцяў. І вось пасля 8 гадоў я вяртаюся ў Беларусь ужо з намерам заставацца ў Беларусі. Літаральна праз некалькі месяцаў я зноў з'ехаў з Беларусі, і вось ужо пайшоў 5-й год, як я туды не магу вярнуцца. Але сама праца, конечно, у Сусветным банку, яна была вельмі цікавая. Это былі вельмі цікавыя праекты ў галіне прыродных рэсурсаў, экалогіі, блакітных акіянаў, у краінах Афрыкі, распрацоўка інвестыцыйных праектаў і ў паўднёва-ўсходняй Азіі. Канешне, мне было ў пэўным сэнсе шкада пакідаць гэтую працу, але я адчуваў, што мой папярэдні прафесійны шлях, тыя навыкі, тыя сувязі, тое разуменне міжнароднай сітуацыі, якія мне былі накопленыя, што яны могуць быць абсалютна карысныя для дэмакратычнага руху, для таго, каб ўсё ж такі выпраўляць сітуацыю ў Беларусі, каб улада вярталася народу і каб мы маглі будаваць ужо новую краіну, якая будзе кіравацца менавіта нацыянальнымі інтарэсамі, а не палітычнымі некімі перавагамі тых ці іншых людзей. Як дыпламат, як палітык, вы думаеце не катэгорыямі сённяшняга дня і не заўтрашняга, і не паслязаўтрашняга, а думаеце наперад, што будзе, калі будзе той час, калі вы зможаце вярнуцца ў Беларусь? Я думаю, што калі я змагу вярнуцца ў Беларусь, то і многія людзі таксама змогуць, калі гэта будзе бяспечнае асяроддзе, дзе сапраўды людзі будуць з павагай ставіцца адзін да аднаго. Я думаю, што нас будзе чакаць магчыма, непросты, але вельмі важны працэс збліжэння пазіцый, ўсё ж такі ліквідацыі вось гэтых падзельных ліній, якія падзялілі грамадства, якія нам ідуць не на карысць, якія шкодзяць адзінству нацыі. Нам будзе трэба прайсці гэты шлях, і, магчыма, трэба будзе пайсці на пэўныя кампрамісы, дараваць адзін аднаму. Но на сённяшні дзень сітуацыя такой жорсткай канфрантацыі лоб в лоб, яна не на карысць нашай дзяржаве, не на карысць нашаму грамадству. Трэба яе пераступаць, трэба думаць пра дээскалацыю гэтай сітуацыі. Але адным з самых галоўных выклікаў, які трэба будзе вырашаць, і трэба вырашаць ужо сёння, гэта пагроза нашай незалежнасці, бо без суверэннай незалежнай дзяржавы Беларусь не будзе ні дыктатуры, але не будзе і дэмакратыі. Таму увага на сённяшні дзень, стратэгічныя намаганні павінны быць накіраваны менавіта на захаванне дзяржаўнасці Рэспублікі Беларусь. Валер, дзякуй вялікі, што амаль гадзіну былі ў жывым эфіры «Піку свабоды». Разам з намі быў кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, палітык, дыпламат Валер Кавалеўскі. Дзякуй вялікі, всяго вам найлепшага. Дякую. Я, Ганна Соусь, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.